На пачатку 19 стагоддзя цэнтрам адукацыі на нашых землях становіцца віленскі універсітэт, адна з найлепшых вышэйшых навучальных устаноў заходняй Еўропы, аб'ядновае пад сваім дахам узнёслых рамантычных ды прагных даведаў маладых людзей. Менавіта тут упершыню сустракаецца два юнакі: Тамаш Зан з Падмаладэчна і Адам Міцкевіч з Наваградка. А ўжо 1 кастрычніка 1817 года адбываецца першае паседжанне новага студэнцкага таварыства філаматаў альбо аматараў навук. На пачатку, апроч двух сяброў, у яго склад уваходзілі яшчэ 4 студэнты: Юзаф Яжоўскі, што быў абраны старшынёй згуртавання, Эразм Палюшынскі, Ануфрый Петрашкевіч і Бруна Сухецкі. Галоўнай мэтай таварыства філаматаў было садзейнічанне па меры магчымасці усеагульнай асвеце праз самаадукацыю і ўзаемную дапамогу ў навуковай і літаратурнай працы. А формай такой працы сталі не толькі навуковыя паседжанні, а рознага кшталту святкаванні, маёўкі, сустрэчы на вольным паветры, для якіх пісаліся цэлыя сцэнары і складаліся новыя вершы. Таварыства філаматаў падзялялася на два аддзелы: літаратуры і вызваленых навук і фізікі, матэматыкі і медыцыны. Першым аддзелам кіраваў Адам Міцкевіч, другім Ануфрый Петрашкевіч. За высокіх патрабаванняў для новых сяброў філаматы налічвалі толькі 19 чалавек. Але затое якія яркія гэта былі асобы. Напрыклад, паэт-рамантык Ян Чачот, будучы навуковец геолог Ігнат Дамейка, знаўца статутаў Вялікага княства Літоўскага Францішак Малеўскі і будучы удзельнік таварыства ваенных сяброў Міхал Рукевіч. Каб не адмаўляцца ад канспіратыўнасці, але ў той жа час весці пошук новых прыхільнікаў, было створана цалкам адкрытае таварыства прамяністых. Згуртаванне, створанае Тамашам Занам, ставіла на мэце выключна маральнае ўдасканаленне без усялякіх навуковых задачаў. Новае таварыства вельмі хутка набірае папулярнасць. Арганізаваныя Занам агульныя пагулянкі штораз прыходзяць блізу 150 чалавек. І раптам, напалоханая колькасцю прамяністых, кіраўніцтва універсітэта загадвае распусціць згуртаванне. Філаматы і філарэты збіралі фальклор, запісвалі народныя песні, чыталі на сваіх паседжаннях навуковыя рэфераты і мастацкія творы. У сустрэчах, якія ў ваколіцах Вільні ладзілі філаматы, філарэты і іх філія прамяністых, удзельнічалі сотні маладых людзей. Можна ўявіць вогнішчы, каля якіх вяліся палітычныя дыскусіі, чыталіся патрыятычныя вершы, співаліся народныя песні. У дакументах філаматаў неаднаразова гаварылася пра неабходнасць захоўваць традыцыі продкаў, цытую, «любіць і вывучаць сваю прыродную мову, якою для большасці была мова». Якою для большасці была беларуская. Аднак філаматы вырашаюць, аб'яднанне павінна існаваць. Таму насуперак загаду рэктара робяць ягоную працу тайнай, пакінуўшы толькі самых надзейных сяброў. Так узнікла таварыства філарэтаў, гэта значыць прыхільнікаў маральнай чысціні. Адчоліў яго энергічны архіпрамяністы Тамаш Зан. Цяпер філарэты не абмяжоўваюцца адно маральным удасканаленнем, а ўсур'ёз бяруцца за навуковую працу і самаадукацыю. Апроч таго, сябры таварыства імкнуцца ствараць філіі арганізацыі ў іншых гарадах. Вельмі цікавыя тайныя арганізацыі, якія існавалі ў віленскім універсітэце, створаныя студэнтамі-патрыётамі.
Звярніце ўвагу на бяскрыўднасць назвы. Гэта не былі нейкія такія адкрыта рэвалюцыйныя збройныя арганізацыі. Філаматы – гэта ад грэцкага слова філамат, аматар ведаў. Філарэты таксама з грэцкага – это аматар дабрачыннасці. Гэта людзі, якія дбалі, хварэлі сэрцам за родны край і хацелі гэты край развіваць праз адукацыю, праз веды, праз творчую дзейнасць. Невыпадкова задача была не толькі здабываць веды і паказваць, як ты гэты веды здабываеш сябрам гэтага таварыства і таварыстваў, а яшчэ нешта ствараць і паказваць гэтае стварэнне. І адбіралі лепшых з лепшых у гэтай арганізацыі. Арганічная праца на родны край. Канешне, там былі яшчэ і лозунгі сацыяльныя, і прычым вельмі актуальныя лозунгі, вельмі патрэбныя. Гэта адмена прыгону і свабоду сялянства. Сябры гэтых таварыстваў разглядалі як мова нармальнага развіцця края. Абсалютна дакладная теза. Таварыства філарэтаў падзялялася на 4 аддзелы, якія адпавядалі факультэтам універсітэта: матэматычна-фізічны, юрыдычны, літаратурны і медычны. Аднак неўзабаве царскія ўлады даведаліся пра філарэтаў, а потым і філаматаў. Пачаліся масавыя арышты. Сярод зняволеных аказаліся Адам Міцкевіч, Тамаш Зан, Ян Чачот, Ігнат Дамейка, Александр Хацько, Міхал Рукевіч і многія-многія іншыя. На дзейнасць нашых патрыятычных таварыстаў вялікі ўплыў мелі масоны альбо вольныя мулеры. Сябры міжнароднага таемнага таварыства, якіх аб'ядноўваў пошук шляхоў удасканалення і абнаўлення грамадства. Шмат хто з кіраўнікоў філаматаў і філарэтаў уваходзіў у масонскія ложы. Напрыклад, прэзідэнт таварыства філарэтаў Тамас Зан, які пазней возьме ўсю віну таварышаў на сябе, будзе зняволены ў цытадэлі і высланы ў глыб Расіі, быў братам віленскай ложы «Школа Сакрата». Гэтай масонскай ложай кіраваў пісьменнік Ян Хоцька, які пазней таксама будзе зняволены за сувязь з філаматамі і філарэтамі. Царскія ўлады не глядзелі на высакародныя мэты, бо сутнасць расійскага самадзяржаўя ніякай вольнай думкі без дазволу. Таму і прысуды ўдзельнікам тайных таварыстваў выносіліся даволі жорсткія. Тамаша Зана, Яна Чачота і Адама Сузіна выслалі на Урал. Яшчэ 20 чалавек, сярод якіх быў і Адам Міцкевіч, выправілі ў глыб Расіі. Яшчэ звяртаю ўвагу, што гэты таварыствы не мелі характару рэвалюцыйнага, не заклікалі да збройнай барацьбы, да звяржэння ўлады. Разумныя ўлады, тагачасныя царскія, маглі б гэта скарыстаць, абласкаць гэтых людзей, падтрымаць і скіраваць іх працу патрэбнае рэчышча, абнадзеяць, што мы паможам гэты рэформы зрабіць. Так рабілі ў многіх краінах, у тым ліку краінах шматнацыянальных, але не ў Расійскай імперіі, з гэтай маніакальнай такой страсцю, що забараняць, трымаць пад кантролем запысу. Куда прёш? Гэта асноўны лозунг тагачаснага рэжыму царскага. Вось і разграмілі гэтыя гурткі, вось і гэтыя гурткі разагналі. От менавіта трагедыя ў тым, што гэтая самадзяржаўная Расія была краіна, якая не паддавалася ў той час рэформам, якая баялася нават думкі пра свабоду. Як прыклад, магу сказаць, трошкі пазней адбылося, што цэнзура расійская царская забараніла кнігу кулінарных рэцэптаў. З аднаго сказа, там быў рэцэпт, як некую страву прыгатаваць, і былі такія словы:
трэба дастаць гаршок з гарачай печы, адкрыць, зняць накрыўку, каб выйшаў вольны дух з гаршка. Ой, за гэтыя два слова вольны дух забаранілі ўсю кнігу кулінарных рэцэптаў. Вось істота таго рэжыму і вось прычына таго, што гэтыя людзі так пацярпелі. Менавіта так, адрываючы найлепшых адукаваных людзей ад радзімы, расійскі царызм вынішчаў нацыянальны рух. Аднак пачатак ужо быў пакладзены. Зерня, кінутая ў зямлю, і толькі чакала новых руплівых працаўнікоў на ніве беларускага адраджэння.